Як і бацька, ён працягваў ужываць тытул шведскага караля, хаця ніколі не валодаў шведскім тронам. Ён іменаваўся і царом маскоўскім, але ніколі нават не быў у Крамлі. Ён імкнуўся распачаць вялікую вайну супраць Турэччыны, але адно толькі скіраваў сваіх хаўруснікаў супраць сябе. Няўжо і наступны Жыгімонтавіч не пакіне за сабою слаўныя справы і павагу нашчадкам? Старэйшы сын Жыгімонта Вазы, Уладзіслаў, нарадзіўся 9 чэрвеня 1595 года у Лобзаве, каля Кракава. Сталася так, што ўжо ў 15-гадовым узросце прыхільнікамі Ілжэ-Дмітрыя II хлопчыку быў прапанаваны маскоўскі сталец. Смута ў маскоўшчыне працягвалася, і кароль імкнуўся выціснуць з гэтага ўсе магчымыя дывідэнды, таму і пагадзіўся на прапанову паслоў. Але Уладзіслава ў Маскву, дзе яго павінен быў каранаваць патрыярх, усё ж не адпусціў. Бацькоўскі непакой аказаўся апраўданы. Неўзабаве народнае апалчэнне пад адчолам Мінінай Пажарска захапіла Маскву і змусіла капітуляваць польска-літоўскі гарнізон, што трымаў абарону ў Крамлі. Новым царом быў абвешчаны Міхаіл Раманаў. Аднак малады каралевіч не збіраўся адмаўляцца ад маскоўскага трона. У 1617 годзе ваенная кампанія працягваецца. Цяпер сам Уладзіслаў пры падтрымцы кароннага войска і вольнага казацтва рухаецца на Маскву. Але цяжкія і працяглыя ваенныя дзеянні знясіляць абодва бакі і вымусяць сесці за стол перамоваў. 1 снежня 1618 года у вёсцы Дзявуліна было падпісанае мірнае пагадненне, згодна з якім да Вялікага княства Літоўскага вярталіся смаленскія землі. Пасля смерці Жыгімонта Вазы Уладзіслаў, што карыстаўся аўтарытэтам сярод шляхты і магнатаў, без асаблівых цяжкасцяў быў абраны новым каралём і вялікім князем. У гэты ж час маскоўскі цар скарыстаўся без каралеўем у Рэчы Паспалітай і распачаў новую вайну. У 1632 годзе сканаў вялікі князь і кароль Жыгімонт Ваза. Гэта сталася штуршком да пачатку новай вайны Расіі з Рэччу Паспалітай. Тая вайна ўвайшла ў гісторыю як смаленская, таму што змаганне ішло менавіта за гэты наш старажытны горад. Ён быў вернуты, як мы памятаем, паводле дэвулінскага замірэння ў склад нашай дзяржавы, але на пачатку той вайны маскоўскі ваявода Шэйн узяў Смаленск у аблогу і, маючы 20-тысячнае войска, разлічваў на хуткую перамогу, бо Смаленск абараніла толькі 2-тысячная залога. Тым не менш, расейцы пралічыліся. Трыццатага жніўня 1633 года войска Рэчы Паспалітай на чале з Уладзіславам падышло да Смаленска. Амаль паўгады вялася барацьба за старажытны горад. Урэшце, 25 лютага 1634 года маскоўцы капітулявалі, прызнаўшы Смаленшчыну часткай Вялікага княства Літоўскага. Войскі Шэйна былі адкінутыя ад смаленскіх муроў, абкружаныя, і Шэйн быў вымушаны капітуляваць, здаўшы ўсе свае 123 гарматы і 129 баявых сцягоў. За гэта расійская баярская дума прысудзіла Шэйна да смяротнага пакарання. Аднак менавіта тады Уладзіслаў зразумеў, што маскоўскім царом ён ужо ніколі не стане, і адмовіўся ад гэтага тытула.
И он заслужен у нашей истории тем, что вернул Смоленскую землю и сам город Смоленск после больше чем 100-годовой российской оккупации. До речи, еще в 19-м стагодзе российцы, российские историки и этнографы заличивали Смоленск и его околицу до белорусской этничной территории. А сегодня там уже целиком Россия. Так вот, это тому, что наступники Владислава Вазы не утримали Смоленщину. И их этой земли знов забрала Москва. Владислав, як господар Речі Посполітої, шмат у чим нагадував свого батьку. Оборона найперш династичних інтересів, непослідовність політики, як внутрішньої, так і зовнішньої, привела до того, що магнати, які ще не так давно вітали нового короля, тепер були у опозиції до його. Тим не менш, Владислав Ваза шмат робив для внутрішнього міра у Речі Посполітої. Прийнятие им артикулы заспокоения грецкой веры сняли конфессийную напруженность в господарстве, и наступное десятигодие невыпадково называлось часом золотого спокою. Владислав николи не гублял надеи вернуть себе шведский трон, але ягоны непопулярный сярод шляхты союз с германским императором так ничего и не принес. Монарх вёл палітыку, засяроджаную найперш на сваіх дынастычных інтарэсах. Ён сніў сябе адначасова і шведскім каралём. Дзеля гэтага ён уцягваў дзяржаву ў сумнеўныя палітычныя хаўрусы, як, напрыклад, з германскім імператарам. Тым самым настройваў супраць сябе шляхту и вел краину до кризису. Особливо неудало скончилась спроба у Владислава распачать войну супрот Туреччины, что частяком нападала на подуладные Речи Посполитой украинские земли. Деля гэтага король домовился об подтримце с украинскими казаками. Однако на сойме 1646 года магнаты обвинователи короля у тым, что ён збирая силы без их дозволу, и пообяцали выступить супроть его, коли ён не распустит набранные войски. Владислав мусил погодиться, але казаки только еще больше узненавидели польских магнатов. Неузабаве гэтая вострая социальная ситуация выльется у повновартостное повстанне на украинских землях. Гэты каралевіч, потым кароль, меў і здольнасці, і амбіцыі. Іншая справа, што не меў магчымасці іх рэалізаваць. Не тая была краіна. Тое, што ён задумваў і спрабаваў рабіць, магчыма было ў цэнтралізаванай краіне з абсалютнай манархіяй. У Рэчы Пасвалітай гэта было немагчыма. Вось, і спробы яго змяніць сітуацыю, узмацніць каралеўскую ўладу былі марныя, таму што да гэтага не могли, не хотели допустить и магнатера, и шляхта. Владислав Ваза покинул после себе двоиста уражения. А годы золотого спокою, як окажется, станут опошними спокойными годами, недолгим затишком перед долгой бурой.